Нацыянальны гістарычны музей запрашае на выставачны праект «Беларускі касцюм, мінулае і сучасны дызайн». Экспазіцыя ўключае 8 аўтэнтычных беларускіх строяў з усіх абласцей краіны, а таксама касцюмы з калекцыі сучасных беларускіх дызайнераў адзення. Выстава падзеленая на 3 часткі – этнаграфічную, гістарычную і сучасную. Тут у нас маленечкая інсталяцыя, куфар, лучнік і калаўрот, на якім рабілі ніці. Канешне ж, на куфры, магчыма, і не сядзелі. Гэта проста такі музейны экспанат, які мы хацелі паказаць. Ён вельмі прыгожы, распісаны таксама ўручную. Гэта лучнік, на які ставілася свяча, і з дапамогай лучніка асвячалася месца, дзе, напрыклад, дзяўчына працавала, ткала альбо вышывала. Строй – гэта комплекс адзення, які ствараў знешняе аблічча жанчыны. Гэта быў такі, як скажам, як паспарт сучасны. Па строю можна было сказаць, з якога месца паходзіў чалавек, якога ён узросту, якога сацыякультурнага статусу, напрыклад, там замужняя жанчына, альбо яшчэ дзяўчына на выданні, так скажам. Мы хацелі паказаць разнастайнасць гэтых вобразаў як крыніцу для натхнення, для вывучэння, безумоўна, зачаравання. Мы дадалі ў экспазіцыю фотаздымкі Ісака Сербава. Гэта беларускі фатограф, які фіксаваў этнаграфічны матэрыял сродкамі якраз фатаграфій, па якіх мы можам зараз сказаць, як жылі беларусы раней, як быў усталяваны іх быт, жыццё. І, канешне ж, мы можам пабачыць іх касцюм, вельмі цікавы, напрыклад, галаўны ўбор намятка, які завіваўся вельмі складана, але ён вось такім чынам захаваўся. Другая частка нашай экспазіцыі складаецца з сучасных вобразаў, якія стваралі беларускія дызайнеры, натхняючыся беларускім традыцыйным строем. Канешне ж, гэта выражаецца і ў колерах, белым, чырвоным, у сілуэце і пластыкі формаў. Гэты касцюм стварыла спецыяльна для выставы дызайнер Александра Крупнова, удзельніца мельніцы моды. Яна сама з Расіі, але знайшліся продкі з Беларусі, і падчас эпідэміі каронавірусу яна апынулася ў Беларусі і таксама натхнілася беларускай спадчынай, беларускай культурай і стварыла вось гэты касцюм. Яна вучылася ў Токіо, і, напэўна, таксама можна заўважыць некаторыя такія усходнія матывы. Дакрануцца да таямніцы стварэння сучасных беларускіх строяў, а таксама атрымаць асалоду ад палёту дызайнерскай думкі можна ў Нацыянальным гістарычным музеі да 21 лютага.